У шоку ад свайго фатальнага рашэння дзяўчына зноў паставіла нагу на край. Але потым, па нейкай прычыне, магчыма, каб праверыць, ці былі вобразы толькі часткай яе ўяўлення, яна яшчэ раз падняла нагу. Выявы вярнуліся, але на гэты раз яны былі іншымі. На ёй была выпускная сукенка. Гэта яна была ў студэнцкім інтэрнаце. Гэта яна была з хлопцам. Яна пераскочыла праз парэнчы і спусцілася па лесвіцы. Доўгі і бяспечны шлях уніз. Яна распавяла пра гэта сяброўцы, якая, можа, здзекуючыся, распавяла іншай сяброўцы. А тая сяброўка разнесла яшчэ некалькім. Астатнія вы ведаеце. Нехта выклаў гэта ў сетку, і неўзабаве гісторыя разляцелася па інтэрнэту.